Лукашенко раздае падарункі ў Зімбабве, супраць Беларусі рыхтуюць новыя санкцыі, у Пакістане тэракт, а ў Парыжы пратэсты. Прывітанне, сябры! З вамі наша Ніва і галоўныя навіны 31 студзеня. Адразу папросім, калі ласка, націсніце падабайку альбо пакіньце любы каментар пад гэтым ролікам. Гэтым вы вельмі дапаможаце нам у прасоўванні нашых відэа. А цяпер да навінаў. Лукашенко працягвае візіт у Зімбабве. Прайшлі яго перамовы з прэзідэнтам краіны. Выглядала гэта вось так. Дэкор трошкі нагадвае беларускае правінцыйнае вяселле. Па выніках падпісалі некалькі пагадненняў. Пра ўзаемнае прызнанне дакументаў аб адукацыі, абароне інвестыцый і некалькі іншых. А Мінск і сталіца Зімбабве Хараре цяпер гарады-пабрацімы. Акрамя Лукашэнкі ў Зімбабве паляцелі і кіраўнікі прадпрыемстваў, і чыноўнікі, і прапагандысты. Апошнія аж заходзяцца, падкрэсліваючы важнасць візіта і ўрачыстасць сустрэчы Лукашэнкі. Сейчас готовятся к встрече нашего президента. Готовятся с размахом, с африканской экзотикой, не стесняясь выражать свои эмоции. Оп! Я тоже обратила внимание, что вроде бы и жарко, но тем не менее вязаная одежда. Вот надо им предложить льняную. Дарэчы, кіраўніца Беллегпрама Лугіна, яе вы бачылі на відэа, прывезла з сабою узоры тканіны і абутку. Хоча прапанаваць, каб у Беларусі шылі форму для зімбабвійскай паліцыі і арміі. Дарэчы, форму нярэдка шыюць у беларускіх калоніях. Таму, калі нічога не зменіцца, магчыма, беларускія палітвязні будуць вымушаныя абшываць не толькі беларускіх сілавікоў, а яшчэ і афрыканскіх. Лукашенко ж нават у Зімбабве завёў сваю любімую песню. Ён расказаў зімбабвійцам, што ў іх шмат карысных выкапняў, таму спакойнага жыцця ім не дадуць. Бо, цытата, «моцныя гэтага свету спрабуюць гэты свет перарабіць. Зімбабве будуць раскачваць. Але трэба быць адзінымі і вытрываць», расказаў Лукашенко. А пасля падарыў прэзідэнту Зімбабве трактар. У адказ Лукашэнку падарылі вось такое пудзіла і льва. Пакуль Лукашенко гастралюе па Афрыцы, Зянон Пазняк працягвае паездку па ўкраіне. Ён наведаў Бахмут, адну з самых небяспечных кропак фронту. Сустрэўся там з байцамі палка Каліноўскага. Паведамляецца, што 78-гадовы Пазняк начаваў з байцамі на адным з ваенных аб'ектаў, дзе спаў у спальным мяшку. Разам з Пазняком Бахмут наведалі палітолог Павел Усаў і псіхіятр Дмітрый Шчыгельскі, які прадстаўляе рух супраціў. Коротка пра галоўныя міжнародныя падзеі. У пакістанскім Пешавары адбыўся тэракт. Моцны выбух у мячэці прагрымеў 30 студзеня. Загінулі больш за 90 чалавек, дзясяткі параненыя. Большасць з іх паліцэйскія. Мясцовыя спецслужбы паведамляюць, што сярод прыхаджан быў смяротнік, які падарваў сябе проста падчас малітвы. Але ніводная групоўка пакуль не ўзяла на сябе адказнасць. А ў Расіі завочна судзяць журналіста і публіцыста Аляксандра Неўзорава. Яго вінавацяць у фэйках пра расійскую армію. Неўзораў актыўна выказваецца супраць Пуціна і вайны. Цяпер ён знаходзіцца за мяжой. Пракурор патрабуе асудзіць Неўзорава на 9 гадоў калоніі. Сам журналіст раней каментаваў крымінальны пераслед на радзіме наступным чынам. С точки зрения европейских законов, судов и следствия абсолютно честно. И являюсь жертвой путинского фашизма. Тут все в порядке с этим. У Парыжы праходзяць пратэсты супраць пенсійнай рэформы. Прэзідэнт Макрон прапанаваў падняць пенсійны ўзрост на 2 гады, да 64 гадоў у 2030 годзе. Такая ідэя выклікала абурэнні. Прафсаюзы вывелі людзей на мітынгі. Збеглы камандзір вагнераўцаў даў шакуючае інтэрв'ю. Андрэй Мядзведзеў раней служыў у ПВК Вагнера. Ён змог збегчы з фронта, пакінуць Расію і папрасіць прытулак у Нарвегіі. Мядзведзеў расказаў пра парадкі ў прыватнай ваеннай кампаніі. Па яго словах, у вагнераўцаў няма ніякай стратэгіі. Усё вырашаюць камандзіры на месцах. Галоўнае – дасягнуць мэты. Як? Гэта праблема саміх наймітаў. Таксама Мядзведзеў расказаў пра пакаранні вагнераўцаў. Яны збіралі тых, хто не хацеў ваяваць і расстрэльвалі іх на вачах у пачаткоўцаў, распавёў ён у эфіры CNN. Прывялі 2 зняволеных, якія адмовіліся ісці ваяваць. Расстралялі іх на вачах ва ўсіх і закапалі проста ў траншэях, якія выкапалі новабранцы. Праўда, пра свае дзеянні Мядзведзеў гаварыць адмовіўся.
Вяртаемся ў Беларусь. Тут у нас айфоны, плафоны і Наталья Ивановна. Наталья Качанова, старшыня Савета Рэспублікі і адна з самых набліжаных да Лукашэнкі чыноўніц. І пакуль Лукашэнку паказальна мяняюць камп'ютар ад Apple на гарызонтаўскі, Качанова карыстаецца новенькім айфонам. Тэлефон трапіў на здымак, які выклалі самі лукашэнкаўцы. У руцэ Качанавай дакладна айфон, гледзячы па камерах 12, 13 альбо 14 мадэлі, палепшанай версіі Pro. У Беларусі такі мабільнік каштуе больш за $1000, ад 3 до 3,5 тысячаў рублёў. Гэта некалькі зарплат сярэдняга беларуса. Але цікава, што пасля публікацыі нашай Нівы фотаздымак чыноўніцы з айфонам рапта знік з тэлеграм-канала Савета Рэспублікі. Якія новыя санкцыі чакаюць рэжым Лукашэнкі? Пра гэта расказалі крыніцы нашай Нівы ў дыпламатычным корпусе. У Еўропе ёсць разуменне, што раней незакранутая санкцыямі сельская гаспадарка крыніца вялізных прыбыткаў улады. Варшава абураная тым, што Лукашенко робіць з польскай дыяспарай і яе маёмасцю ў Беларусі. У адказ на гэта Польшча ўнесла прапанову аб забароне экспарту ў Беларусь заходніх сельскагаспадарчых тавараў. Гаворка пра насенне, сродкі абароны раслін, карацей, тое, што ў Беларусі не вырабляецца. Таксама плануецца сінхранізаваць санкцыі супраць Беларусі з санкцыямі, якія ўжо дзейнічаюць супраць Расіі. Акрамя таго, будуць і персанальныя санкцыі супраць чыноўнікаў, суддзяў і прапагандыстаў. Прапановы ўжо ляжаць у Брусэлі. Іх дапрацоўка зойме недзе 2 тыдні. Пасля гэтага будзе 3 дні цішыні, калі любая краіна можа паглядзець выніковы варыянт і ўнесці пратэст. Калі пратэсту не будзе, то санкцыі будуць прынятыя аўтаматычна. Як сказаў наша Ніве дыпламат адной з суседніх краін, цытата, Лукашенко думаў, што Захад ужо зрабіў усё, што мог. Мы хочам сказаць яму той адзінай мовай, якую ён разумее. Мы яшчэ нават усур'ёз не пачыналі. У Плешчаніцах спалілі машыну начальніка лагойскага ДАІ. Аказалася, яму вырашыў адпомсціць мясцовы жыхар. За месяц да таго мужчыну за п'янае кіраванне злавілі даішнікі. Адабралі правы на 5 гадоў і выпісалі штраф амаль у 6,5 тысяч рублёў. Цяпер пакрыўджаны мужчына вырашыў адыграцца на аўтамабілі даішнага начальніка. Але толькі пагоршыў свой лёс. Яго хутка знайшлі і адправілі за краты. Цяпер падпальшчыку пагражае 10 гадоў калоніі. Следчыя расказалі падрабязнасці жудаснага забойства ў Віцебску. Адбылося ўсё яшчэ ў жніўні. Мужчына заўважыў у тэлефоне жонкі фота іншага. Яны пасварыліся. Жонка вырашыла, што хоча развесціся. Муж не сцярпеў і пачаў біць яе сякерай і нажом проста на вачах 9гадовага сына. Удары былі такой сілы, што лязо нажа адламілася ад рукаяці. Пасля мужчына прыбраўся ў хаце, пазваніў сябру і папрасіў таго выклікаць міліцыю. Сілавікоў сустрэў малы сын, які распавёў, што мамы больш няма, а тату хутка забяруць у турму. Цяпер мужчына пад вартай. Яму пагражае да 25 гадоў калоніі, пажыццёвыя альбо нават расстрэл. Навіны самай лепшыя ў свеце медыцыны. Тэрапеўтка з Ляхавіцкага раёна не толькі лячыла, але і здымала псуту. Урач агульнай практыкі выявіла ў сябе звышнатуральныя здольнасці і на працягу 3 гадоў, акрамя традыцыйнага курсу лячэння, прапаноўвала пацыентам абрад па зняцці псуты. Абрад праводзіўся проста ва ўстановы аховы здароўя. Мяркуючы з таго, што медык-маг зарабіла больш за 20 тысяч рублёў, кліентаў хапала. Але суд такіх заняткаў не ацаніў. Тэрапеўтку абвінавацілі ў махлярстве і прызначылі ёй 3 гады калоніі. Ну і на развітанне. Рубрыка без каментароў. Вось такога Напалеона заўважылі на вуліцах Кобрына. Наполеон! Реально Наполеон! Вось такія навіны. Падпісывайцеся, стаўце лайкі альбо дызлайкі, выказвайце свае заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся заўтра.